Усім прывітанне, працягваем жывы эфір на Еўрарадыё. Мне звуць Маша Калеснікава і са мной сёння на сувязі палітычны аглядальнік, гісторык Александр Фрыдман. Вітаю, Александр. Добрый день, Маша, вітаю. Ну, у Беларусі ўжо 18 гадзін, да канца галасавання застаецца 2 гадзіны. ЦВК рапартуе пра тое, што яўка складае больш за 75%. Як вы ацэньваеце сённяшні дзень у Беларусі, так? Якія складнікі гэтага дня асабліва вось так уразаюцца ў памяць? У прынцыпе, тое, як яно ўсё ідзе, тыя лічбы, якія яны паведамляюць, гэта ўсё чакана, но зараз гэта на ўзроўні сапраўды 75%. Думаю, што яны яшчэ падцянуць недзе на 10%, а можа і нават і на 15%. Ну, думаю, што недзе яўка будзе так мінімальна 83-85%, напэўна больш. Так што ў гэтым сэнсе ніякіх сюрпрызаў няма. Тое, што яны сёння прадстаўляюць рознага кшталту замежных назіральнікаў, якія паведамляюць, як там усё добра, выдатна, усё гэта чакана, ніякіх сюрпрызаў не было. Напэўна, самае цікавае, што было сёння, і можа гэта нават самы цікавы момант усей гэтай вельмі сумнай і досыць шэрай кампаніі, гэта быў выступ Лукашэнкі, тое, што Лукашенко зрабіў. Тое, што ён з'явіўся на выбарчым участку не толькі з сваім атачэннем і з колем, што было ў прынцыпе чакана, што ён з'явіўся са шпіцам, і шпіц там сябе таксама паводзіў адпаведным чынам. Гэта было досыць смешна. Ну і яшчэ больш цікавай была гэтая прэс-канферэнцыя, якую ён правёў амаль 4,5 гадзіны, і гэта надзвычайна. Ну, у мінулыя гады як было, Лукашенко прыходзіць, адказвае там на нейкія пытанні, уходзіць. А вось тут яны арганізавалі нават цэлую прэс-канферэнцыю яшчэ да таго, як гэтыя выбары прайшлі. Ну і то, як Лукашенко там сябе паводзіў, самаўпэўнена, якія пытанні адказваў і як ён адказваў, як ён нават абразліва ставіўся і да захада, і да журналістаў. Вось усё тое, што там выйшла, і гэтыя ўсе перлы, якія дашлі, ну гэта, напэўна, самае цікавае, што сёння было, самае цікавае ў гэтай кампаніі, тое, што мы пабачым сёння увечары, тое, што мы пачуем заўтра раніцай, гэта ўжо не пераплюнне. Гэта, напэўна, галоўны момант гэтай кампаніі ўвогуле. Ну так, давайте вось крыху разбярем гэтыя заявы, якія сёння гучалі. Па-першае, ён заявіў, што не мог не пайсці на цяперашнія выбары, каб не сыходзіць з кляймом, што ён нечага спужаўся. Вось з пункту гледжання гісторыка, скажыце, калі б гэты сыход ўсё ж глядзеўся лепш гэтым разам ці праз 5 гадоў, што больш бы пасавала ягонаму іміджу? Ну, гэта, канешне, выглядала какетліва. Насамрэч, яны за гэтыя 5 гадоў, 4,5 гады пасля выбараў 2020 году, яны ж стварылі ўсе механізмы, каб Лукашенко сышоў. Сысці прыгожа, калі б ён увогуле лічыў патрэбным для сябе сыходзіць прыгожа, сыходзіць трэба было, напэўна, у 19-м, у 20-м годзе. Пасля 20-го года ўсяго, што там адбылося, ён ужо прыгожа сысці не можа. Тут в прынцыпе засталося пытанне, як яно будзе, наколькі непрыгожа ўсё скончыцца ў гэтым годзе. Вось, ну тое ж там яны яго угаворвалі, ну гэта такое какетство, я б гэта сур'ёзна не ўспрымаў. Не хацеў бы ён вылучацца, не хацеў бы ён надалей займаць гэтую пасаду, ніхто б не прымусіў яго ніколі пайсці на гэтыя выбары. Калі ўвогуле у яго там былі нейкія думкі, як ён кажа, перадаць уладу камусьці, і ён гэта пра сябе думаў вось до 25-го году, так гэта ўсё працягнецца, і гэта будзе зрабіць яму вельмі цяжка, бо любы варыянт, на які ён у выніку можа пайсці, ён можа мець для яго вельмі дрэнныя наступствы. Ніхто ж не ведае, можа у яго будзе памылка з тым чалавекам, на карысць якога ён зробіць гэты выбар. І вось гэтае адчуванне, што можна зрабіць памылку, я думаю, што гэта яго будзе пераследаваць да канца ягонага палітычнага жыцця. То бок, калі ён фізічна больш-менш будзе ў стане і далей займаць гэтую пасаду, калі з ім нічога такога надзвычайнага не адбудзецца, я думаю, што ён будзе імкнуцца займаць яе да апошняга моманта ў сваім жыцці. А добра гэта ніколі не заканчваецца. Калі мы паглядзім на гісторыю дыктатураў, вельмі цяжка знайсці дыктатараў, канешне, яны ёсць, а іх няшмат, у якіх атрымалася, перадаць уладу, захаваць свой рэжым. Часцей за ўсё вось такое панаванне, такое працяглае панаванне, як у Лукашэнкі, заканчваецца крахам усёй сістэмы. І я не думаю, што ў выпадку Лукашэнкі будзе інакш.
Сярод заяў было таксама і тое, што Лукашэнку фіялетава на прызнанне альбо непрызнанне выбараў на захадзе. Так? А на вашу думку, ўсё ж яму вельмі важна, як гэтыя выбары ўспрымаюць на захадзе. Вось на што гэта ўказвае? Дакладней, што на гэта ўказвае? Яму сапраўды гэта вельмі важна. Калі б гэта яму ўвогуле было не важна, то б яны прынцыпова б сябе паводзілі, як яны казалі, мы ж праводзім выбары для сябе. Ну праводзіце для сябе і выдатна. Ну навошта ўсе гэтыя заходнія назіральнікі? Не атрымалася, каб прыехала АБСЕ, ну прыцягнулі ў Мінск, ну такіх ужо маргінальных палітыкаў, нават сярод з маргінальных партыяў, нават з ультраправых, правапапулісцкіх партыяў, але гэта назіральнікі, якія, ну тут трэба вельмі моцна пашукаць увогуле, каб знайсці пра гэтых людзей хаця б нейкую інфармацыю. Відаць, у беларускага МЗС, ну яны зрабілі складаную працу, калі б увогуле кагосьці там з захаду прыцягнуць. Ну вось гэта яно паказвае, што і гэтая ўвага заходняя яму патрэбна. Ну і заявы, якія ён сёння зрабіў, я думаю, што тое, што заяваў было так шмат і асабліва падрабязна адказваў ён на пытанні заходніх журналістаў, гэта паказвае, што тое, як захад ужо на сённяшні момант успрымае гэтыя выбары, гэта яму вельмі непрыемна. Таму ён кожны раз, калі пачынаў адказваць, там пачыналася нешта асабістае. Вось вы немцы такія, вы англічане такія, вы амерыканцы такія. Ну, яму гэтае прызнанне патрэбна. Вось такой комплекс непаўнавартасці, ён нікуды у Лукашэнкі не знік, і ён па-ранейшаму застанецца. Так што ўсе наступныя дні яны будуць рэагаваць на рэакцыю захаду, будуць падкрэсліваць, што іх гэта не цікавіць, што яму ўсё роўна, але адначасова будуць абурацца. Ён хацеў бы выбудаваць нейкія стасункі з захадам, яму патрэбна прызнанне, ён бы хацеў бы мець эканамічныя стасункі, але ў сённяшніх умовах гэта зрабіць вельмі складана. Ну вось яшчэ адна заяў, што ягоная апазіцыя знаходзіцца ўнутры краіны, так, што ён можа размаўляць толькі з тым, хто яму можа нешта прапанаваць, і адпаведна, ну як бы гэта гучыць як сігнал беларускай апазіцыі тут у эміграцыі, што з імі дакладна Лукашенко размаўляць не будзе, бо ім няма чаго прапанаваць. Тым не менш ёсць такія меркаванні, што акурат ён не разумее таго, што праз апазіцыю ён і можа дамаўляцца з захадам, то бок гэта яны могуць зрабіць так, каб захад пачаў рэагаваць на Лукашэнку. Вось як вы думаеце, ці гэта магчыма? У прынцыпе, канешне, калі б ізноў жа заходні прынцып, ён досыць просты, такі ж заходні прынцып, як і ў адносінах да Украіны, што пра Украіну не размаўляюць без Украіны. Ну таксама пра Беларусь ніхто не будзе размаўляць з Лукашэнкам без нейкага хаця б фармальнай кансультацыі з беларускімі дэмакратычнымі сіламі, бо гэта карэктныя паводзіны, то бок усе крокі, якія там робяцца, мы можам, канешне, шмат разважаць, наколькі беларускія дэмакратычныя сілы могуць успрымаць, але могуць уплываць на рашэнні. Але тое, што там праводзяцца нейкія кансультацыі, тое, што гэты погляд беларускіх дэмакратычных сілаў чуюць, ён відавочны. Для гэтага толькі патрэбна зазірнуць на старонкі заходняга друку. Заходні друк вельмі шмат пісаў апошнімі днямі, і, напэўна, заўтра таксама будзе пісаць пра гэтыя так званыя выбары, якія адбыліся ў Беларусі і адбываюцца ў Беларусі. І што мы бачым звычайна там прыводзіцца таксама меркаванне Святланы Ціхановскай альбо іншых прадстаўнікоў беларускіх дэмакратычных сілаў. Менавіта яны фарміруюць успрыманне гэтых выбараў, у тым ліку на захадзе. Ну, для Лукашэнкі гэта пытанне псіхалагічнае. Для яго людзі, якія ў 2020 годзе так моцна ўзварухнулі ўсю гэтую сітуацыю, што ён нават думаў, напэўна, ці атрымаецца захаваць гэтую ўладу, ён гэтым людзям прабачыць 20-й год не будзе, таму будзе рабіць усё, каб не ўступаць з імі ў нейкія перамовы. Але ізноў жа сітуацыя можа скласціся іншым чынам. Калі сітуацыя для Лукашэнкі будзе досыць складаная, і ён
запрошаны будзе весці перамовы, нейкія перамовы, кансультацыі з захадам, дык будзе размаўляць з тымі, на каго пакажа захад. Так што ў гэтым сэнсе ўсё проста. А тое, што ён увогуле разважае ў гэтым кантэксце і так падрабязна пра беларускія дэмакратычныя сілы, ну гэта паказвае, што зусім уж яны не такія маргінальныя, прынамсі ў яго ўспрыманні, як гэта падавалася. Калі гэта па-ранейшаму ў 25-м годзе застаецца для яго такой важнай тэмай, і яму нават важна, хто выходзіць або не выходзіць на акцыі пратэсту альбо салідарнасці ў Варшаве. Ну, тут можна сказаць, ну якая розніца, дзе Варшава, а дзе Мінск? Цябе ж фіялетава, цябе ж усё роўна. Не, трэба даведацца, хто там выходзіць, трэба гэтым людзям пагражаць. Ну гэта паказвае, што Лукашенко па-ранейшаму адчувае сябе досыць неутульна, хаця б у гэтым кантэксце. Сёння яшчэ была зноў закранутая тэма Марыі Калеснікавай. Фактычна Лукашенко прапанаваў журналісту BBC Стыву Розенбергу ўзяць яе на парукі. Як вы лічыце, ці можа такое здарыцца, што Стыва пусцяць за краты да Марыі? Думаю, што ўсё ж такі не пусцяць, гэта хутчэй такая метафарычная гісторыя, але я б сказаў бы, што вось Стыв Розенберг гэта узор таго для ўсіх заходніх журналістаў, як трэба паводзіць сябе з Лукашэнкам. Мы ж маем шмат гэтых прыкладаў, іх яшчэ было больш у 21-м, 22-м годзе, што заходнія журналісты прыязджалі да яго і задавалі яму розныя пытанні, бо ён такая персона, якая можа шмат чаго расказаць у расійскім кантэксце, што ў яго такія хлёсткі, грубыя заявы, што гэта чытаецца, што гэта можа быць цікава публіцы. І пытанне пра лёсы людзей, пра лёсы палітвязняў, но яно калі ўзгадвалася, то толькі так паміж іншым. А вось Стыв Розенберг, ён вядзе сябе прынцыпова. Ён задае кожны раз Лукашэнку гэтыя пытанні, і ён дабіваецца канкрэтных результатаў. Магчыма, калі б не пытанне Розенберга тады ў Казані, можа, мы нават і не пабачылі бы гэтыя здымкі Марыі Калеснікавай, і Калеснікавай бы не дазволілі сустрэцца з бацькам. І тое, што ён працягвае гэта рабіць, гэта вельмі добра. Ну, у Лукашэнкі, напэўна, склаліся такія ўжо асабістыя адносіны з ім. Розенберг Лукашэнку відавочна непрыемны, але калі ты ўжо пачаў з ім размаўляць, ну не можаш ты яму ўжо адказаць, ты яго ведаеш. Таму Розенберг прыехаў, і Розенберг задаў тыя пытанні, якія трэба было задаць. Мне яго пытанні спадабаліся куды лепш, чым пытанні іншых замежных журналістаў, якія прысутнічалі на гэтай прэс-канферэнцыі. Гаспадар Александр, сёння стала вядома, што Лукашенко вызваліў з-за кратаў грамадзянку ЗША. Яе завуць Анастасія Нюхфер, і пра яе няма ўвогуле ніякай інфармацыі, але гэта інфармацыя дакладная, бо яе паведаміў дзяржсакратар Марк Рубіа. Як вы лічыце, гэта ўсё ж звязанае з такім падарункам Трампу умоўна, ці гэта такі падарунак новаспечанага легітымнага кіраўніка Беларусі? Ну, зноў жа, тут у галаву Лукашэнкі забрацца вельмі цяжка, але ўсё ж такі, калі мы паглядзім на храналогію і на паводзіны Лукашэнкі сёння. Сёння ён выказваўся пра Трампа досыць стрымана. Ён нават вырашыў для сябе, што, напэўна, так груба, як ён апошні раз пра яго выказваўся, не трэба. І тое, што Лукашенко там сказаў, гэта не вельмі прыгожа выглядала, вось, но ён відавочна лічыць, што гэта такі пэўны камплімент на адрас Трампа. Ён там вельмі адмоўна выказаўся наконт Маска, ну гэта іншае пытанне. Але што цікава, у гэтай размове, у гэтай прэс-канферэнцыі з журналістамі, там быў шэраг антыамерыканскіх заяваў насамрэч. Але быў і адзін пазітыўны момант. Ён адзначыў для сябе, што амерыканцы змагаюцца за сваіх грамадзянаў. Ну, калі мы гэта улічым, выглядае так, што апошнімі днямі, магчыма, нават сёння, ішлі размовы, ішлі кансультацыі пра вось гэтага чалавека, і Лукашенко прыняў рашэнне гэтага чалавека вызваліць, і так бы мовіць, тое, што ён прынёс на гэтую прэс-канферэнцыю, тыя размовы, тыя кансультацыі, тыя рашэнні, якія былі, ён такім вось вобразам агучыў. Відавочна, ён па-ранейшаму жадае выбудаваць добрыя стасункі з Трампам, ён жадае атрымаць запрашэнне на мірную канферэнцыю па Ўкраіне, калі такая канферэнцыя увогуле будзе. І таму, напэўна, у бліжэйшым часам мы пабачым яшчэ
яшчэ такія дадатковыя рэверансы у бок Злучаных Штатаў. Ну амерыканцы, як мы бачым, яны гэта выкарысталі адразу, сказалі, што гэты чалавек вызвалены, што гэта дасягненне Трампа. І пакуль мы не бачым, мы не ведаем, мы не чулі нічога пра тое, што беларускі бок за гэта нешта атрымае. Магчыма, гэта такая пэўная інвестыцыя з боку Лукашэнкі ў добрыя стасункі з новай амерыканскай адміністрацыі, калі будуць вядомы акалічнасці, што гэта за чалавек, з чым гэта звязана, на якім узроўні там ішлі кансультацыі, ну можа тады можна будзе ацэніць гэтую сітуацыю больш глыбока. Ну так, але у беларускай турме знаходзіцца і яшчэ адзін грамадзянін ЗША, гэта Юрый Зянковіч. Яго нядаўна нам паказвалі, прычым у такім цывільным стане, у цывільнай прасторы. І чакалася, канешне, што сярод тых апошніх вызваленняў быў і ён, але мы таксама пра гэта нічога не ведаем. Так, мы не ведаем, но, магчыма, пытанне з Зянковічам вырашаецца, а тут можа быць і насамрэч досыць банальная гісторыя, што пытанне прынцыпова вырашана, просто Зянковіча трэба прывесці ў такі выгляд, каб можна было адправіць у Злучаныя Штаты. Мы ж разумеем, што калі Зянковіча вызваліць, ён першае, што ён зробіць, і гэта абсалютна лагічна, ён паспрабуе вярнуцца ў Злучаныя Штаты. Як ён сябе там будзе паводзіць, гэта іншае пытанне. І як ён будзе выглядаць, гэта таксама важна. Тыя ж і журналісты, і назіральнікі адзначылі, што Зянковіч падчас гэтага інтэрв'ю так званага ў двукосе выглядаў куды лепш, чым у тым прапагандысцкім кантэксце, у якім яго паказвалі раней. Магчыма, ўсё банальна, рашэнне прынята, але проста беларускі бок чакае, пакуль Зянковіч будзе ў лепшым стане, каб яго можна было проста накіраваць у Злучаныя Штаты. Практыка не новая. Таксама ж працаваў і савецкі КДБ. Калі прымаліся прынцыповыя рашэнні кагосьці выкінуць з Савецкага Саюза, напрыклад, таго чалавека, які да гэтага быў у савецкай турме, ну таксама раз-пораз праходзіў пэўны час. Гэтага чалавека трэба адкарміць, яго трэба прывесці ў такі належны, больш-менш нармальны стан, каб калі ён прыедзе, напрыклад, у Великабрытанію, у Злучаныя Штаты, каб каб тамашняя прэса не сказала, ну вось глядзіце, замарнавалі чалавек, у якім ён жахлівым стане вярнуўся з таго ж Савецкага Саюза. Ну, магчыма, вось усё досыць празаічна. Но гэта толькі версія. На ваш погляд, чаму сённяшняя ўся гісторыя круцілася вакол Лукашэнкі? Куды раптам зніклі ягоныя канкурэнты па гэтай выбарчай гонцы? Дзе Канапацкая, дзе Сыранкоў? Сёння нічога ўвогуле пра іх не ўзгадвалася ў прэсе. Ну і зноў жа Лукашенко вырашыў зарабіць свой фэст, і ён вырашыў не чакаць нейкіх афіцыйных вынікаў, рашыў, што гэта будзе яго дзень. Ну калі Лукашенко ў цэнтры ўвагі, ну які тут Саранкоў і якая тут Канапацкая? Яны павінны ведаць сваё месца. Увогуле яны ж у гэтай кампаніі выглядалі і так вельмі неўпэўнена і нават камічна, што мне вельмі спадабалася. Я прачытаў вельмі шмат заходніх публікацыяў у кантэксце гэтых выбараў, і былі заходнія корэспандэнты, якія пісалі, і былі нават тыя, хто спрабаваў размаўляць з Сыранковым і з Канапацкай. Асабліва мне спадабаўся рэпартаж Sky News. Яны сапраўды імкнуліся высветліць і ў Сыранкова, і ў Канапацкай, чаму яны ввогуле удзельнічаюць у гэтых выбарах. І ні Сыранкоў, ні Канапацкая не змаглі даць нейкі зразумелы адказ на гэта пытанне. Но гэта ўсё, што трэба ведаць у гэтым кантэксце. Дарэчы, калі мы ўжо згадалі Саранкова і Канапацкую, я думаю, што чалавек, у якога сёння сапраўды можа быць сур'ёзная праблема, гэта Олег Гайдукевіч. Бо каго ўзгадваў Лукашенко ў гэтым кантэксце? Яму спадабаўся Саранкоў. Ну, магчыма, гэта і прывядзе да таго, што Саранкова нават выведуць на другое месца, а сёння Лукашенко нават узгадаў Ганну Канапацкую. А вось што тычыцца Гайдукевіча, ну хто яшчэ так апантана прапагандзіраваў за Лукашэнку, вёў барацьбу за Лукашэнку на працягу апошніх 4,5 гадоў. Гайдукевіча, яго нават не ўзгадваюць, там не было нейкай падтрымкі з боку Лукашэнкі. Нічога, магчыма, гэта сведчыць нават пра тое, што Олег Гайдукевіч, якому амаль усе назіральнікі прарочылі другое месца, гэтае месца не атрымае. Можа так нават стацца, што мы сёння пабачым Гайдукевіча на 4-м месцы. І, канешне, калі гэта будзе, ну, гэта для яго, для чалавека такога досыць амбітнага, гэта будзе велізарная параза.
На ваш погляд, чаму ў краіне ў выніку не адключылі інтэрнэт, як усе гэтага чакалі, так? Гэта ўсё ж спроба паказаць захаду, што ўсё ў парадку? Ці гэта ўсё ж сапраўды зразумелі, што няма такой патрэбы, таму што Беларусі ніхто не пагражае? Ну і зноў жа, а яны ж калі працуюць і дзейнічаюць, яны заўсёды дзейнічаюць, асабліва пасля 20-го году. Гэта прынцып вельмі просты. Калі нават ёсць мінімальная пагроза, лепш зрабіць рэпрэсіўна. Ну вось што мы бачым у гэтым кантэксце. Меркаванне захада, ну я думаю, што на захадзе нікога не здзівіла бы, каб гэты інтэрнэт адключылі. Гэта, напэўна, асабліва ніхто б і на захадзе і не заўважыў. Ну, напэўна, беларускія дэмакратычныя сілы падкрэслі б, сказалі, ну вось глядзіце, Лукашенко боится. Но то, что Лукашенко боится, что он не ў стане правесці нармальныя дэмакратычныя празрыстыя выборы, мы гэта ж ведаем давно, тут нічога новага няма. Думаю, что яны просто, калі была запущена гэта інфармацыя, яны паназіралі за тым, як рэагуе грамадства. І я думаю, ім вельмі бы не спадабалася, аб гэта відавочна прыйшло, чтобы калі сёння адключылі ў Беларусі інтэрнэт, ну, людзі сказалі бы, ну і зноў як у 20-м годзе. Ну вось ты, Лукашенко, сказаў, што ўжо ніякага 20-го году няма, што ўсё ў мінулым, і вось раптам ізноў жа адключылі інтэрнэт. Гэта было б досыць непапулярна, гэта відавочна не спадабалася людзям у Беларусі. Такіх асаблівых пагрозаў і выклікаў, прынамсі, на дадзены момант няма, але хто яго ведае, можа яны яшчэ ўвечары адключаць. Ну, прынамсі, на дадзены момант такіх пагрозаў няма. Ну, напэўна, яны і вырашылі для сябе, такой небяспекі не назіраецца, ну навошта перакурашваць гэтую рысу. Не будзем гэта рабіць, калі гэта ўжо так на 100% не патрэбна. Я нагадаю, сябры, што гісторык, палітычны аглядальнік Александр Фрыдман сёння наш госць. Александр, у мяне ёсць пытанне ад нашага слухача Максіма, зараз я яго зачытаю. А вам не падалося, што Лукашенко так шмат хлусіць, што яго нават расійскія прапагандысты са спутніка вырашылі выкараць пытаннем пра арэшнік, так, у Беларусі. Раней была паездка ў КНДР, у Кітай, і цяпер вось ракеты. Аб чым гэта кажа, што ён зусім страшвае глебу пад нагамі? Ведаеце, я сачу ў пэўным сэнсе за дзейнасцю Александра Лукашенко яшчэ з падлеткавых часоў, з 91-го года, так прыкладна. Вось, а так асэнсавана, скажем так, з 93-го і з 94-го года. І палітычны стыль гэтага чалавека, ён вядомы. І то, што там хлусяць, і яшчэ раз хлусяць, тут жа нічога новага няма. А сёння у Лукашэнкі была такая асаблівая сітуацыя, бо ён прыйшоў да аўдыторыі, у якой хапала тых людзей, якіх ён з аднаго боку лічыць сваімі прыхільнікамі, і там сапраўды гэтыя журналісты і праўладныя журналісты, хутчэй іх трэба называць прапагандыстамі, прапагандысты з Расіі і іншыя, якія яму задавалі прыемныя пытанні. Акрамя таго, ягонае атачэнне, Качанова і іншыя, то бок прыемныя людзі, але з другога боку там хапала і тых, каго Лукашенко лічыць сваімі ворагамі, прадстаўнікі заходніх медыа. І таму ён і адказваў, і вельмі з аднаго боку для сваёй аўдыторыі, у яго быў такі добры настрой, таму ён пачынаў вось у такім добрым настроі, як гэта ён часта робіць, прыдумляць розныя гісторыі, перабольшваць і іншае. Гэта з аднаго боку. З другога боку там была варожая аўдыторыя, да якой ён, ну, якую ён ненавідзіць, якая яму вельмі не падабаецца. І вот таму там агрэсіўна таксама ішло і з арэшнікам, з ядзернай зброі, і з усім, чым магчыма. І таму гэта цікава было ў тым, што вось сённяшні Лукашенко, і, дарэчы, вось сёння гэта было асабліва. Ён быў такім, якому сапраўды ўсё роўна, што і хто там пра яго падумае. Вось яму падабаецца быць такім. Ён захацеў прыйсці разам з сабакам на выбарчы ўчастак. Ён прыйшоў. Калі б ён пажадаў, ён б нават сказаў, ну хай сабака таксама прагаласуе, чаму ж не? І на гэтую прэс-канферэнцыю таксама, што вось ён будзе праводзіць яе сколькі захоча, і будзе адказваць на тыя пытанні, якія захоча, і як будзе рабіць гэта, як захоча.
Так что ў гэтым сэнсе калі ты сябе паводзіш, калі ты сябе фактычна ўжо не кантралюеш альбо не жадаеш кантраляваць, я думаю что Лукашенко ў стане сябе ўсё яшчэ кантраляваць, але гэта была такая сітуацыя, калі ён кантраляваць сябе асабліва не жадаў і сказаў усё як ён гэта хоча. Ну і акрамя таго там былі розныя мары. Лукашенко ж такі чалавек, яму падабаецца жыць у пэўным міры ілюзій, у свеце ілюзій. Ось, а там дзе ілюзіі, там і хлусні хапае. Яшчэ ёсць адно пытанне. Удзел у прапагандысцкіх мерапрыемствах Мікалая Лукашэнкі можа сведчыць пра тое, што адзіны варыянт транзіту ўлады ў Беларусі гэта калі Лукашенко перадасць паўнамоцтвы свайму малодшаму сыну. Наколькі верагодна такая будучыня краіны? Я думаю, што вы ўжо адказвалі на такія падобныя пытанні, але давайце ўжо таксама што-небудзь тут пракаментуем. Што мы зараз па факце бачым? Лукашенко гэты варыянт адмятае. Прычым ён жорстка адмятае, і нават калі там сёння былі розныя пытанні, там было ж таксама пытанне і пра 2030 год, там Лукашенко сказаў рознае, але ж ён не сказаў прынцыпова не, глядзіце, гэта мой апошні тэрмін у 2030 годзе гэтага не будзе. Там адказ быў прыкладна такі: можа быць рознае, паглядзім, што будзе у 2030 годзе. Я і ў гэтым не жадаў, а што будзе далей, паглядзім. З гэтае пытання з Мікалаем Лукашэнкам і з іншымі сынамі ён адказвае рашуча: не, гэтага не будзе. Калі мы паглядзім на ўзрост Мікалая Лукашэнкі і бліжэйшую перспектыву 2030 год, ён будзе яшчэ па-ранейшаму занадта малады, каб займаць гэтую пасаду. І мне падаецца, што Лукашенко з аднаго боку і не гатовы перадаць гэтую ўладу, а з другога боку, я маю на ўвазе там сваім сынам, а з другога боку разумееш, што іншага вось такога надзейнага варыянту транзіту у яго няма. Так што гэтыя словы, я б ввогуле словы Лукашэнкі, з Лукашенко гэта не той чалавек, на якога трэба звяртаць на словы, якога там трэба глядзець на справы. Сёння ён кажа, што ён уладу перадаваць не збіраецца. Можа ў 2027-2028 годзе, калі ён будзе ў іншым фізічным стане, калі будуць іншыя выклікі, калі будуць іншыя пагрозы, ён зменіць свой погляд. Я б нават сказаў, вось ёсць пэўныя рысы, па якім можна будзе вырашыць для сябе, што ён ідзе ў гэтым накірунку. Прыклад, які я часта ўзгадваю, гэта прыклад Башара Асада. Башара Асада таксама не рыхтавалі для кар'еры пераемніка. Але ў пэўны момант яго вярнулі на радзіму, бо ягоны брат загінуў, і там трэба было хутка вырашаць гэтае пытанне, і пачалі рабіць яму кар'еру ў дзяржаўным кіраўніцтве, у арміі і гэтак далей. Калі мы пабачым нешта ў выпадку Мікалая вось у такім накірунку, хаця б маленькія рысы, но гэта будзе сведчыць пра тое, што Лукашенко сапраўды задумваецца пра тое, каб перадаць яму ўладу. Сёння такіх падставаў няма, і Мікалай Лукашенко абсалютна прафесійна не гатовы для таго, каб кіраваць нечым кіраваць, я ўжо не кажу пра дзяржаву. А тут ёсць такі каментар: 7-й тэрмін, 7 гэта шчаслівая лічба, можа гэта патаемны знак, што нічога і не трэба рабіць. Ну і зноў жа, гэта для каго шчаслівая лічба? Мне падаецца, што шчаслівая лічба для Лукашэнкі з 94-го года гэта 80, недзе ў гэтым накірунку, бо ўсё, што мы бачылі, ты яго результаты, які ён паказвае, вынікі, гэта звычайна больш за 80%. Сапраўды у Лукашэнкі быў хутчэй адзін калега, дыктатар, які таксама вельмі гэтай лічбай 7 захапляўся. Гэта былы прэзідэнт Туніса Бен Алі. Ён, дарэчы, на апошніх выбарах набраў недзе каля 90%. Але ён усё сваё жыццё, усё сваё палітычнае жыццё вельмі захапляўся лічбай 7. Ну, калі паглядзець на Лукашенко, я пакуль, шчыра кажучы, не бачыў, што яго было нейкае асаблівае спецыфічнае стаўленне да гэтай лічбы 7. Але сёння мне падалося ў выступленнях Лукашэнкі, прынамсі, што ён дапускае для сябе, што гэта ягоны гэты 7-й прэзідэнцкі тэрмін можа стаць для яго апошняй. Не таму, што ён там жадае сысці, гэта ізноў жа я хутчэй бы назваў з катэгорыі какецтва. Ён проста разумее, што фізічна ён будзе выглядаць у бліжэйшым часам усё горш і горш. Гэта абсалютна лагічны, нармальны біялагічны працэс. Інакш гэта не будзе. Мы бачым, што ўжо сёння у
дасягнуўшы 70-годдзя Лукашенко выглядае, ну я не буду сказаць стомленым, но ізноў жа гэта не Лукашенко, якога мы бачылі у мінулыя десятгоддзі. Чым далей, тым будзе ўсё цяжэй. Таму гэтыя выбары яны для яго асаблівыя, бо яны не могуць быць апошнімі. Ён гэта разумее. У нас, дарэчы, ёсць каментар Кастуся з Карыны, што здароўе Лукашенка за выключэннем сцёртых суставаў мае добрае, плюс мае самых лепшых лекараў і выдатныя умовы жыцця. Так што, бачыце, нашы каментатары з вамі спрачаюцца, Александр. Ну ізноў жа, канешне, у яго лепшыя лекары, канешне, у яго адпаведныя умовы жыцця, ізноў жа, але ўсё ж такі стрэсаў і іншых выклікаў ніхто не адмяняў. Лукашэнкі досыць стрэсавая праца, ён гэта ведае, і мы ж бачым, што ён маладзейшым не становіцца. Давайте паглядзім на статыстыку, на колькі жывуць людзі ў Беларусі, як яны выглядаюць у пэўным узросце. Так што ў гэтым сэнсе ізноў жа ніхто не ведае. Гэта адкрытае пытанне. Я думаю, што Лукашенко ён выдатна разумее, ён жа сам сутыкаўся з такімі выпадкамі. Той жа там, не ведаю, першы прэзідэнт Туркменістана Сапармурат Ниязов, Туркменбашы. У яго таксама былі лепшыя дактары, яшчэ ў адрозненне ад Лукашенко Ниязов туркменскім дактарам не давяраў. Да яго прыязджалі лепшыя дактары з замежжа, з Германіі, з іншых краінаў. І што адбылося ў выніку? Ниязов у 2006 годзе раптоўна памёр. Ніхто не ведае, колькі нейкаму чалавеку прысуджана жыць. Так што Лукашенко гэта разумее. Ён разумее, што ён не будзе маладзейшым. Ён разумее, што яму ўсё цяжэй і цяжэй будзе выконваць свае абавязкі. І зноў жа, пытанне, ці ён будзе здаваць больш і больш, чым будзе яму ўсё цяжэй і цяжэй, гэта пытанне адкрытае. Але відавочна, лягчэй яму не будзе. Спадар Александр, і апошняе пытанне. Сёння Зміцер Лукашук ужо яго задаваў, і Паўлу Латушку, і Мікалаю Халезіну, і Александру Шлыку, нашым гасцям. Усё ж, чаго чакаць пасля выбараў? Ці будзе адліга? Ну, зноў, у мяне тут вялікага аптымізма, шчыра кажучы, няма, і мы, канешне, можам мець надзею на адлігу, але гэта хутчэй надзея. То, як сябе Лукашенко сёння паводзіў, якая рыторыка там ёсць, ды ўся гісторыя гэтага рэжыму, яна не гаворыць пра тое, што там можа быць нейкая сур'ёзная адліга. Сітуацыя можа змяняцца, сапраўды. Сітуацыя рэпрэсій можа быць менш, могуць быць больш лагодныя, больш спакойныя часы. Але мне падаецца, што пасля 2020 году прынцыповая якасная змена у часы кіравання Лукашэнкі больш немагчымая. У Лукашэнкі есть гэты вопыт 2020 года. Мы бачым, сёння ўжо 25 год, вопыт 2020 года па-ранейшаму застаецца. Ён звяртаецца да гэтага 2020 году. І 20 год шмат у чым у Беларусі стаў магчымы, таму што была пэўная, хаця і не такая зусім не радыкальная, але тым не менш былі больш-менш часы адлігі ў другой паловы дзесятых. І вось гэтая пагроза для Лукашэнкі, што калі нешта там паслабіць, калі спыніць рэпрэсіі, калі паспрабаваць адчыніць краіну, калі гэта ўвогуле магчыма ў сённяшніх знешнепалітычных умовах, што гэта ўсё можа скончыцца новым 20 годам. У 20 годзе Лукашенко ў пэўным сэнсе пашанцавала. Калі вось я раз-пораз пераглядаю публікацыі, якія з'яўляліся ў жніўні, у верасні 20 году, гэта і сур'ёзная аналітыка, гэта і журналісцкія рэпартажы і на захадзе, і не толькі на захадзе. Дык там было практычна ва ўсіх было аднолькава напісана, што час Лукашэнкі скончыўся, што Лукашенко хутка сыдзе, альбо яго не будзе, альбо ён паспрабуе збегчы, усё што заўгодна. Вось такі быў погляд у 2020 годзе. Сёння сітуацыя іншая, але ў 20 год і вось тыя пагрозы і выклікі і страхі, яны нікуды не зніклі. Лукашенко выдатна разумее, што 20 год можа пры неспрыяльных для яго умовах паўтарыцца. Таму ён будзе рабіць усё, каб 20 год не паўтарыўся. І выбар Лукашэнкі ён відавочны. Калі ёсць магчыма, калі ёсць нейкая, хаця б міфалагічная пагроза уладзе, ён будзе рабіць усё, каб гэтую уладу захаваць.
Так что выбор паміж пернікам і бізуном для Лукашэнкі гэта заўсёды выбор на карысць бізуна. Ну што ж, Александр, Сяржук, наш каментатар, нагадвае, што 1,5 гадзіны засталося да заканчэння выбараў. Ваш прагноз, якая лічба? Мы тут ужо ў рэдакцыі ўсе прагаласавалі. Я застануся пакуль з тым жа прагнозам, які я выказваў на працягу апошніх тыдняў, што ўсё ж таки гэта будуць лічбы ў калідоры паміж 87 і 92%. Я нават больш скажу, што гэта не столькі аналітычны падыход у гэтым сэнсе, гэта мае асабістыя жаданні. Я жадаю, каб быў такі вынік, бо ён будзе сведчыць, ён яшчэ раз прадэманструе абсурднасць усіх гэтых выбараў, якія выбары такі вынік. Гэта той вынік, які не будзе прыняты відавочна захадам. Захад і без таго не прыме гэтыя выбары. Але гэты вынік ён пакажа абсурднасць гэтых выбараў яшчэ раз і для нейтральнай аўдыторыі у Беларусі. Гэты вынік пакажа, што Лукашенко прынамсі разважае пра то, што можа прыйдзецца яму сысці, альбо гэта могуць быць яго апошнія выбары, таму і вынік павінен быць надзвычайны. Ну і калі мы паглядзім на гістарычны вопыт так званых апошніх выбараў дыктатараў, дык вось гэтыя паказчыкі каля 90 альбо трошкі больш за 90, гэта звычайныя, можна сказаць, амаль звычайныя паказчыкі для дыктатараў. Так што такі вынік будзе хутчэй сведчыць пра тое, што гэта сапраўды апошнія выбары Лукашэнкі. Дзякуй вялікі, гаспадар Александр, што далучыліся да нашага эфіру. Сябры, нагадаю, што Александр Фрыдман, гісторык і палітычны аглядальнік, быў сёння разам з намі. Заставайцеся з Еўрарадыё і жыве Беларусь! Жыве!